Привітання, дороженькі! Сьогодні ми будемо слухати казку Юї Вісландер «Мама Му будує домок». Мама Му стояла на паші. «Якая чудовная осень, — думала яна, — листье такое колеровое, а як пригоже, коли солнце светит скрозь галинки древов. Раптом яна нечто убачила. «Покажу крумкачу, коли прилетит, — сказала яна, — вось уже узрадуется. Хлоп, хлоп, бум!» Гэта прилетел крумкач. «Привитание, крумкач! — сказала мама Му. «Здоров, мама Му! — повитался крумкач. «Ходи, я тебе нечто покажу», – покликала его мама Му и пошла до древов, что росли за коровником. «Да бачил я уже все это», – пробурчал крумкач. «Ха, что там такое у тебя изнов?» «Му, это вельми пригоже», – сказала мама Му. «Вось побачишь». «Во», – сказала мама Му и зернула в гору. «Гляди». «Во», – здивился крумкач. «Ты хотела показать мне звычайное древо?» «У меня шмат справа, у меня нема ни хвилинки, каб глядеть, абы на что!» «Але зерни вон туды, крумкач, погляди уважливей, ты убачишь, что там зарабили дети!» «Что?» – спытал крумкач. «Куча дошек! Навошта гэтые дети затягнули стольки дошек аж на самое древо?» «Гэта ж домок, крумкач!» «Домок? Вон там?» «Так, — сказала мама Му, — дети такие разумные, яны распиловали дошки, да избили их цвиками, и домок готовы, Му, які прыгожы!» «И ничего, ён не прыгожы!» — запярэчыў крумкач. «Але кар! — закричал ён, — яны сыходзяць! Цяпер, калі домок ўжо збудаваны, яны не могуць сысці!» «А можа, ім трэба да хаты?» — разважліва сказала мама Му. «До хаты!» – обурился крумкач. «Нельга вертаться до хаты, только сбудовавши домок. Треба им крыстаться. Заусёды будуют, каб меть, а не просто каб будовать». «А теперь я хочу побудовать домок», – сказала мама Му. Крумкач не поверил своим в ушам. «Домок?» – повторил ён. «Му», – сказала мама Му, – «домок на древе». «На древе?» – перепытал крумкач. «Не, не и не!» И он почал говорить вельми повольно и выразно. «Ты корова, мама Му! Повторай за мной! Я корова! Коровы не лазят по древах и не будуют домков! Повторай!» «А я хочу побудовать домок!» Крумкач почал изнов, еще повольнее. «Не! Слухай уважливо и повторай. Коровы кропка, не кропка, будуют домков. Давай!» «Зараз мне треба знайсти молоток и цвики». «А где корова возьмет дошки?» – спытал крумкач. «Ну, сдается, дети покинули кольки дошек», – сказала мама Му. «А что это там?» – закричал крумкач. «Молоток, крумкач, треба взять молоток». «А лишь ты корова! Коровам не потребный молоток!» «Потребный, коли яны будуют домки!» Крумкач схопился за голову. «А лишь коровы не будуют домков!» «Треба бить посередине, каб потрапить у цвик!» — сказала мама Му. «Але послухай!» — закричал крумкач. «У тебя ж няма ніводнай руки! У тебя чатыры ноги, и у тебя нема чым трымать молоток!» Крумкач заплющил в очи и раптом... «У яе атрымалася!» – прошептал ён. Мама Му лупила молотком и выглядала вельми задоволенной. Яна спевала. «По цвику, по цвику, по цвику, ку-ку-ку-ку!» Яна озернулася, каб поглядеть, ти атрымалася забить цвик. «Я больше не могу гэтага бачыць», – сказал крумкач. «У мяне алергія на кароў, якія забіваюць цвікі. Чырвань высыпала па ўсім целе. Я захварэў, я паляцеў да хаты». «Ай-яй», – сказала мама Му. Крумкач ізноў узбадзёрыўся. «А, цвік загнуўся», – закрычаў ён і паказаў дзе. Мама Му асцярожна стукнула малатком. «Ай-яй», – зноў сказала яна.
Ты сапсавала і гэты цвік таксама, закричаў Крумкач. Ты пагнеш усе цвікі, мамаму. Трэба біць пасярэдзіне. Я ведаю, адказала мамаму. Але гэта вельмі цяжка, калі трымаеш малаток хвастом. Часам я не магу патрапіць па цвіку. Ха! Па цвіку, бурчэў Крумкач. Часам ты не трапляеш нават па дошцы. Паслухай, мамаму. «Пілу ты дакладна не зможаш трымаць хвастом!» – закричаў Крумкач. «Му, Крумкач!» – адказала мама му і пачала пілаваць. «Калі ў цябе ёсць хвост, ім можна трымаць нават пілу. Але не ўсе маюць хвост, таму, калі яго няма, то сапраўды цяжкавата трымаць пілу». «Але ж ты пілуеш крыва!» «Му, Крумкач, мне і так добра!» Кар, калі пілаваць крыва, атрымаецца кепскі дамок. Му, крыва зусім не значыць кепска. Не, абурыўся Крумкач. Кепска значыць кепска, а крыва значыць крыва. Мама му амаль скончыла пілаваць, але правесці пілой апошні раз было вельмі цяжка. Тады мама му злёгку стукнула па дошцы, і яна зламалася. Ура, узрадавалася мама му. У мяне атрымалася. Ну вось, цяпер дамок гатовы, сказала мама му. Але кар, запярэчыў Крумкач. Нельга ўсё, што заўгодна называць дамком. Я спускаюся ўніз, задаволена сказала мама му. Уніз, абурыўся Крумкач. Калі дамок збудаваны, ты павінна быць там, жыць, гуляцца. Нельга просто пабудаваць дамок на дрэве, а потым залезці на іншае дрэва і пабудаваць яшчэ адзін. Толькі ўяві сабе, што ўсе будуць так рабіць. Тады на кожным дрэве ў лесе з'явіцца па дамку. А як гэта будзе выглядаць? Напэўна, весела, сказала мамаму. Весела, закрычаў Крумкач. У мяне зараз адымуцца крылы. Кожны раз, калі дзяцел будзе стукаць па дрэве, ён будзе стукацца галавой аб дамок. Ты лічыш гэта вельмі весела? Калі дамкі будуць такія ж прыгожыя, то... Прыгожыя, закрычаў Крумкач. Ты называеш гэтую крывую гару дошак прыгожай? Ты нават не ўяўляеш, як мусіць выглядаць сапраўдны дамок. Але ты дакладна ведаеш як, спакойна сказала мама му. Ведаю, кар. Так, я гэта ведаю дакладна. Зараз я пакажу табе, як трэба будаваць. Толькі спачатку прынясу мае адмысловыя інструменты. І Крумкач пачаў будаваць. У яго быў малаток, і цвікі, і піла, і дошкі, а таксама шрубкі, і адкрутка, і лінейка, і рулетка, і іголка, і нітка, і швейная машынка, і сок, і тэрмас, і бутэрброды, і бінокль, і сцяг. Ён працаваў вельмі хутка. Ён карыстаўся амаль усімі сваімі рэчамі адначасова. Ён забіў усе цвікі і завінціў усе шрубкі. Ён увесь час нешта выміраў ды ўзважваў. Але ўрэшце дамок быў збудаваны. «Атрымаўся Крумкачыны замак!» – сказала мамаму. «Цяпер мне няма чаго рабіць!» – адказаў Крумкач. «Але ж ты пабудаваў дамок! Ён такі прыгожы, Крумкач!» «Але ж ён ужо збудаваны!» – сказаў Крумкач. «Што рабіць далей? Што такое прыдумаць? Што звычайна робіць, калі пабудуюць дамкі?» «А ты заходзь ўнутр! Хіба ты не хочаш туды зазірнуць?» Зазірні, ты зазірні. Навошта абавязкова заходзіць ва ўсе дамкі, якія будуеш? У мяне шмат іншых спраў. Я не магу ад відна да відна зазіраць у розныя дамкі. Я паляцеў да хаты, бывай, хлоп, хлоп, хлоп. Крумкач паляцеў да хаты. Пакуль, Крумкач, сказала мама му, ты збудаваў вельмі прыгожы дамок. Але Крумкач гэтага не пачуў, бо быў ужо далёка ў сваім крумкачыным лесе. «Крумкач будаваў сапраўды хутка», – сказала мама. «Вельмі шмат цвікоў пагнулася». «Але, ну, можна адзін, а можна два цвікі скрывіць, всё адно дамок стаіць».
Ось бачите, мои дороженькие, была б добрая мета, а пилу можно трымать нават хвостом. И хай Крумкач кажа, что нельга все, что завгодно называть дамком, але насамрэч галоўнае не тое, як выглядае дом, а тое, як вы сябе ў ім адчуваеце. Таму спадзяюся, што вас зараз ахутвае самая што ні на ёсць хатняя атмасфера, і вы ўжо нацягнулі коўдру да самага носа, каб зусім хутка заснуць. Дабраноч, мае маленькі. Сябры, калі вам падабаецца тое, што мы робім, калі ласка, падпішыцеся на наш канал, паставце падабайку і пакіньце каментар. Так яшчэ больш дзетак і іх бацькоў ва ўсім свеце змогуць пабачыць і новыя казкі, і іншыя праграмы канала Бэйбус. А па спасылцы ў апісанні да відэа нас можна падтрымаць данатамі. Гэта дапаможа ў стварэнні казак і розных іншых праграм. Шчыра дзякуем за тое, што вы з намі. Да сустрэчы на старонках чароўных гісторый.